На наших землях была такая традыцыя, не горшая, чым на польскіх землях сучасных. Вельмі зараз папулярным робіцца не толькі ў Польшы шабельнае фехтаванне. Шабельнае фехтаванне робіцца, як ні дзіва, на так званай польскай шаблі і ў Расіі, той же Маскве. Трішку крыўдна, што на наших землях такі спакой, мы до гэтага ніякага дачынення не маем, да шабельнага фехтавання. І хочацца наше балота трошкі разварушыць. Хочацца, каб з'явіліся прыхільнікі, з'явіліся і розныя іншыя, магчыма, клубы, каб пачалося паміж імі суперніцтва, каб у нас гэтая традыцыя шабельнага фехтавання аднавілася і распаўсюджвалася. Кожны аўторак, кожны чацвер, пакуль што 2 дні, магчыма, выйдзем і па нядзелях на 3 дні, збіраемся і па 1,5 гадзіны трэніруемся. А там, стандартна размінка, пасля адпрацоўка фізічных нейкіх момантаў, напрацоўка правільнага, тут самае галоўнае фехтаванне. Правильная праца кісці рукі, трыманне дыстанцыі і пастаноўка ног і перамяшчэнне. 3 кампанента, пасля гэта яшчэ далучаецца інша, але пакуль што 3 асноўныя кампаненты, якія трэба натрэніроўваць, каб рэшт нешта маламальскі падобнае на шабельнае фехтаванне атрымалася. Кожна індывідуальна, можа хтосьці прыйдзе і з першых заняткаў яго пойдзе, а можа гэта будзе доўга, нудна і цяжка. Але ў рэшта-рэшт, як кажуць, кропля точыць камень, то ў рэшта-рэшт у гэтага чалавека атрымаецца. В прынцыпе, тут шаблі прадстаўленыя на 17 стагоддзе. Адзінае, што ёсць леваручныя, ёсць праваручныя. Леваручныя, вось, да прыкладу, такая шабелька, это калі палюх ёсць, вставляецца вялікі палец, і ён з аднаго боку абараняе фехтавальшчыку палец, а з другого боку некаторыя круцячыя моманты прасцей выконваць. Мінус такой шаблі, яе не перахопіш у правую руку. Вось. І, адпаведна, ёсць такія шаблі для праваручныя. Тое ж самае, можна фехтаваць такімі. І трэніравацца, пакуль пэўны досвед з'явіцца, кісць натрэніруецца і пачнем надзяваць ахоўнае ўзбраенне больш, тады будзем ужо і шабелькамі трэніравацца. І сярод гэтых экспанатаў яшчэ цікавы варыянт, так званы корд ліцвінскі. В прынцыпе, это корд зброі, якая ўзнікла у сярэднявеччы, але яна дажыла і да 17 стагоддзя. І гэты такія корды цікавыя тым, што імі, в прынцыпе, і шабельнай тэхнікай можна фехтаваць. І таму яны ў нашым невялічкім арсенале таксама прысутнічаюць. Пакуль што гэта праз уласны досвед, праз уласны вопыт. Я не бяруся казаць, што ён адзінаправільны, ён, магчыма, дзе і памылковы, але мы пачынаем шлях, спрабуем аднавіць вось эту традыцыю. І, магчыма, мы дзесьці будзем рабіць памылкі, дзесьці мы памыляемся. Але не памыляецца той, хто нічого не робіць. Будзем улічваць заўвагі, улічваць нейкія свае памылкі, і спрабаваць рухацца наперад і зноў жа такі разварушыць цікавасць да шабельнага фехтавання, аднавіць традыцыю шабельнага фехтавання.